Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум, я Юрый Дакахруст, а таксама ўдзельнікі нашай сённяшняй перадачы, палітолагі Валер Карбалевич і Тацяна Чуліцкая. Валер, прывітанне. Прывітанне. Тацяна, прывітанне. Прывітанне. И философ Максим Грунов. Максим, здравствуйте. Приветствую. Тема нашей сегодняшней гутаркі – чаму вызвалілі чальцоў прэс-клубу. Дакладней, што азначае гэтае вызваленне. Валер, вось вы написали блог на гэтую тему, што, на ваш погляд, это сведчыць пра тое, што санкцыі все ж таки працуюць. Ну вот санкцыі паводле вас працуюць тым, што вызваляюць прэс-клуб. А тое, што Белапан сажаюць і знішчаюць, это, значит, они не працуюць. Ну, все-таки вот аргументуйте ваш падыход, ваше бачанне. Так, я звернуў увагу вось на гэтае вызваленне супрацоўнікаў прэс-клуба. Вось той жа дзень Лукашенко пра бізнес заявіў, што ні адзін волас не павінен упасці з галавы бізнесоўца, калі ён не ідзе ў палітыку, што вельмі незвычайна для Александра Лукашенко, таму што ён зусім недавно казаў, што будзе выразаць увесь нелаяльны бізнес, недавно пужаў бізнесоўцаў, што там будуць прафсаюзныя арганізацыі стварацца. Вось, то бок усяляк, так сказать, кашмарыў бізнес. Ну, а цяпер вось пачаў такія казаць рэчы, што амаль што гарантуе. Вось, ну і яшчэ некія такія прыкметы. Ну, вось Ляшчэню вызвалілі, няхай сябе, ён падазраваны. Вось, не ўсіх, каго затрымліваюць, не ўсіх, так сказаць, садзяць, некаторых выпускаюць пад некімі умовамі. Ну, мне падаецца, што гэта прыкмета, ну, зразумела, не лібералізацыі, таму што сапраўды новыя арышты адбываюцца. А тут адбываюцца некія такія два паралельных працэсы. З аднаго боку ёсць установка не зніжаць маштаб рэпрэсій. І тут цікавая з'ява, што паколькі пратэстаў няма, а дзе браць новых людзей для арышту, таму ідуць па другому, трэцяму кругу. Бяруць тых, каго ўжо калісьці бралі, калісьці садзілі на суткі, восенню мінулага года, ну вось цяпер да іх зноў прыходзіць. А з іншага боку, улады спрабуюць некую пачаць гульню, прадэманстраваць некую такую гнуткасць, некую такую мімікрыю. Вось. І вось мне падаецца, гэта прыкмета таго, што санкцыі пачынаюць працаваць. Насуперак усім скептыкам, якія казалі шмат разоў, што эти санкцыі ніяк не паўплываюць на паводзіны Александра Лукашэнкі, але праблема ў тым, якія санкцыі. І вось амерыканскія санкцыі, яны такія даволі непрыемныя. І вось Абсалют банк папаў пад гэты санкцыйны спіс. І ўсё, фактычна, большасць банкаўскіх аперацый спынена. І калі, скажам, пад гэтыя санкцыі пападзе Беларусьбанк, Белаграпромбанк, гэта такія ключавыя банкі, то сітуацыя будзе вельмі дрэнная. І таму, магчыма, зноў жа гіпотэза, Лукашенка адчуў, што галоўная пагроза ўжо цяпер не пратэст. Галоўная пагроза – гэта дрэнная сітуацыя в эканоміцы ў звязку з санкцыямі. Вось. А гэта можа вельмі моцна адбіцца на лаяльнасці номенклатуры, на лаяльнасці некай такой абывацеля, непалітызаванай публікі, калі там банкаўскі крызіс раптам пачнецца, то людзі пабегуць здымаць свае дэпазіты. Вот. Ну і таму як бы не зусім правільна змагацца з землетрусам падчас пажару. Вось. І таму паралельна мне падаецца вось некія такія пошукі некіх новых падыходаў у звязку з зменамі галоўных пагроз. Вот я так бачу сітуацыю. Тацяна, вось вядомая беларускі філозофка Тацяна Шыцова написала пост у себя в Фейсбуку наконт вызвалення чальцоў прэс-клубу
і дзе яна піша пра тое, што гэта пастка. В тым сэнсе, што вот яна піша: мы же все радуемся. Мы радуемся, што выйшла вот на волю Юлія Слуцкая, выйшлі іншыя чальцы. І паводле Шыцовай гэта як бы аслабляе пратэсны патэнцыял, гэта ў пэўным сэнсе легітымізуе ўладу. Ну, дзякуй, Александр Григорьевич, выпусціў. Кагосьці не выпусціў, мог не выпусціць жа, вот выпусціў. І вот, можа быць, і сапраўды мэта зусім як бы матывацыя, зусім не санкцыі, а вот такое, так бы мовіць, ну, скажем так, демобілізацыя, скажем, деморалізацыя грамадства, деморалізацыя пратэсту. Ну, раз вызваляюць, так, значит, жыць яшчэ можна. Не, Тацяна? Я, па-першае, напэўна, звернуся, трошки адрэагую на тое, што Валер казаў, бо гэта такое бліжэй да мяне паліталагічнае, а вось маральнае пытанне, можа, потым і Максім трошки адрэагуе, але я паспрабую таксама адказаць. Па-першае, я проста хацела сказаць, што я цалкам падзяляю тую пазіцыю, якую выказаў Валер да адносінах да сітуацыі з вызваленнем прэс-клубу, і што сапраўды мы зараз бачым у краіне такіх два паралельных працэса. Першы працэс сапраўды, ён звязаны з тым, што не проста рэпрэсіі, я б нават казала, а што ўладзе і Лукашэнку патрэбна паказваць, хто галоўны, хто валодае ўсёй сітуацыяй, быццам бы валодае ўсёй сітуацыяй, і падаўляць усіх тых, хто нават патэнцыйна не згодны. То бок, у прынцыпе, галоўная логіка для Лукашэнка – гэта захаванне ягонай улады і таксама знішчэнне усіх тых, хто незадаволены, і вось працяг гэтых рэпрэсій менавіта для таго, каб гэтыя пратэсты, якія зараз мы не бачым, хаця мы бачым такія асобныя нейкія акцыі і праявы пратэстных настрояў, каб яны ізноў-такі не падняліся. З іншага боку, я згодна, што ўсё ж такі гэта ўплыў санкцый, тое, што вызваляюць палітзняволеных, і тут не толькі прэс-клуб, тут і пан Дадок, і яшчэ ёсць людзі такія, ну, там менш вядомыя, але ёсць ужо выпадкі. І тут я б казала, не толькі санкцыі ўплываюць, а ўвогуле такая агульнапалітычная, знешнепалітычная логіка, бо калі у краіне палітзняволены, і Захад зараз гэта паказаў даволі відавочна, што ніякага вяртання да гэтай палітыкі, нават там не то, што лібералізацыі, а нават да палітыкі дыалогу афіцыйнаму Мінску не пагражае. І праз гэта Лукашенко спрабуе неяк маніпуляваць, як ён заўсёды робіць, вось гэтымі сваімі закладнікамі, якіх ён панабіраў, і кагосьці адпускае для таго, каб, можа быць, калісьці з'явілася вось зноў гэтае акно магчымасцяў, да? То бок тут такая логіка, то бок гэта два паралельныя працэсы, як бы санкцыі і знешнепалітычны ціск, увогуле знешнепалітычная логіка, і падаўленне пратэсту і падаўленне нават магчымага патэнцыйнага пратэсту, які спрабуюць ужываць улады. Што тычыцца да вось гэтых маральных, да, аспектаў, сапраўды, і я тут скажу на персанальным узроўні, што, канешне, калі ты чуеш, што людзей вызвалілі, ты спачатку вельмі радуешся, бо, канешне, гэта зусім жахлівая сітуацыя, калі ты уяўляеш сваіх сяброў, сваіх калежанак і калег за кратамі, гэта жахлівая сітуацыя. Калі яны вызвалены, канешне, ты радуешся, гэта, мне падаецца, цалкам такая нармальная чалавечая рэакцыя. З маральнага пункту гледжання і такога палітычнага пункту гледжання разам з тым, я не зусім разумею, чаму мы лічым, што гэта нейкая такая саступка з боку улады нам, да, дэмакратычнай супольнасці, ці чаму мы праз тое, што кагосьці вызвалілі, мусім там змяняць свой светапогляд ці адносіны да сітуацыі, я, шчыра кажучы, не зусім разумею. То бок, мне падаецца, што рацыянальна зараз ёсць такое і бачанне, і разуменне таго, што вызваленне вось гэтых людзей, гэта як вызваленне закладнікаў, да, і тут ёсць два падыходы, да, адзін падыход гэта
ну у ніякім разе да не гандлявацца за вызваленне, а другі падыход гэта гандлявацца, вызваляць людзей, ну і потым уже вырашаць сітуацыю. І з гуманістычных пазіцый, вось не з палітычных, а гуманістычных, мне гэта вось другі шлях, калі людзей вызваляюць і потым прыцягваюць палітычную дзейнасць, і дзейнасць вось як бы накіраваную на тое, каб у Лукашэнкі не было магчымасці там набіраць іншых закладнікаў і вызваляць, патрабаваць далейшага вызвалення закладнікаў, якія ўжо ёсць. Мне падаецца, гэты шлях цалкам слушны і асаблівых альтэрнатываў няма. То бок сказаць, што хай людзі сядзяць, каб ну у нас не з'яўлялася нейкіх там маральных спакусаў, да, ці як на гэта рэагаваць. То бок ізноў-такі выпушаюся, я не столькі займаюся вось гэтым пытаннем маральнай і філасофіі, але вось такой рацыянальнай логікі мне падаецца, што проста мы можам успрымаць гэтую сітуацыю як вызваленне закладнікаў і тое, што проста трэба працаваць далей, не заходзіць толькі на эмацыянальны ўзровень, а думаць пра гэта рацыянальна і працаваць рацыянальна з гэтай сітуацыяй далей. Максим, ну, паколькі вы якраз специалист по душах, так бы мовить, философ, то вам как бы и карты в руки. И вот этот вот моральный аспект, скажем, и причем он тычется, я бы сказал так, массовости. Бо асобныя люди, зразумела, могут сказать, что ну да, вот вызвалілі одного, але посадили іншых, и мовляв, это тут нема за что як бы дзякаваць и нема подставаў демобилизовываться. Але ну, люди розныя, людей шмат. Вот хтосьці даведаўся, ого, выпустили, ну добра. Причем это может быть и звычайный белорус, это может быть и какой-то заходний политик скажет, ну да, ну вот, вызволили кого-то, добра, может и не треба так уже ціснуть. И может быть это сапраўды, як вот Шевцова пише, ну такая вот, так бы мовить, тоже политичный ход, зразумела, мотивованы зусім не там добрынёй, якая прочнулася у души Александра Григорьевича, а холодным разликом. То, что отпустили журналистов, это, знаете, Александр Григорьевич говорит на языке, на старом политическом языке, на языке до августа 2020 года, когда в Беларуси, ну, в общем, по большому счету, никакой нации, никакого большого политического, у которых есть страны общее понимание, что принадлежит территории, этих людей не было, и такого объединения не было. Для людей не политических, для людей национально не осознающих себя, этот жест выпустить журналистов, он означает, он как бы, он в самом деле очень, он на него действует, он в самом деле демобилизует настроение протестное среди людей, среди граждан Беларуси. Но как бы проблема в том, что в Беларуси ситуация изменилась. И сейчас тех людей, которому это, как сказала Шевцова, ловушка адресована, их, я так понимаю, их все меньше и меньше. То, что Лукашенко выпустил этих людей, ну, в общем, никаких очков он себе не набрал. То есть, как бы на этом языке, на котором обращается сейчас к народу. То есть я взял людей, поддержал их, потом выпустил, и после того, как я их выпускаю, люди мне благодарны, потому что я проявил мягкость, показал, что я человек сердечный, показал, что я не зверь. Да, и, в общем, как бы вот до августа прошлого года это бы, я думаю, большая часть белорусов приняла бы с аплодисментами. Вот как бы нашего барона, как бы, все-таки он хороший человек. Вот сейчас, я думаю, что для той части белорусов, которые осознали себя белорусами, осознали свои гражданские права, сам факт того, что какой-то человек задерживает, а потом отпускает, это уже возмутительно. Возмутительно то, что он посадил людей, возмутительно то, что он держал там людей, и возмутительно, что он так вот просто так выпустил этих людей. Все это возмутительно, это наоборот мобилизует. То есть для политических осознанных белорусов это наоборот повод для очередной мобилизации. И в этом смысле я думаю, что Лукашенко очередной раз просчитывается, потому что он не понимает языка, на котором с ним новый народ, как бы, новая нация, новое качество белорусов, оно требует для себя нового языка, нового общения. Он этим новым языком не владеет. Он ведет себя так, как будто бы 9 августа 2020 года не было.
И, по-моему, это как бы, ну не провал, но очередная ошибка. Татьяна, я вот хочу в развитие вот этой думки Максима, может, вы ему нечем запярэчыце. Ну вот мы с вами сегодня, 23 жніўня 2021 года, размаўляем у гадавіну, напэўна, самой буйной маніфестацыі мінулага году. Марша Новой Беларусі, у якім па розных ацэнках от 300 до 400 тысяч человек брали удел. Это пик для всей найноўшай гісторыі Беларусі, напэўна, ввогуле за всю гісторыю столько людей не выходило там нават падчас паўстанняў ці там Всеслава Чарадзея. Ну а сёння не то что сотен тысячаў, нават десяткаў, нават тысячаў вот на гадавіну 9 жніўня. Ну вот Нью-Йорк Таймс писала про тое, что некие маладзёны дзесьці в лесе збіраліся і потым уся вывешивали, как бы мовіць, в телеграме, як яны там збіраліся на некие такие кшталту маёўкі. На улицах людей не было. Так вот, вот этот тезис Максима, что грамадства змянілася, грамадства пасля 9 жніўня 2020 года ўжо зусім іншае. Это так, вот вы можете привести какие-то эмпиричные показники? Ну вот год тому можно было привести. Вот глядите, 400 тысяч на улице, а сегодня? Да, тут, калі мы кажам пра эмпірычныя, да, менавіта доказы, то, канешне, у сітуацыі, калі ў нас амаль адсутнічаюць сацыялагічныя дадзеныя, казаць даволі цяжка, да, пра настроі людзей. Але нават па тым абмежаваным дадзеных, якія маем сацыялагічных розных апытанняў, да, я паказала пра тое, што сапраўды грамадства змянілася. І чаму б я так казала? Па-першае, рэйтынг Лукашэнкі, ён не расце. То бок у яго, як былі гэтыя ягоныя, там можна па-рознаму лічыць, я думаю, сама заходзячы з розных дадзеных, якія ёсць, што гэта 20, ну там максімум 30%, яны і ёсць у яго, але яны не павялічваюцца. Больш за тое. Мы бачылі па розных апытаннях тое, што людзі вось гэты гвалт, які ўжываюць, яны не прымаюць. Нават вось гэты, тыя, каго мы называем ябачкамі, да, яны гвалт не прымаюць. То бок праз гэта асноўная тактыка Лукашенка, асноўная яго стратэгія на тое, і тактыка і стратэгія на тое, што ён будзе гэта падаўляць пратэсныя настроі, і праз гэта ўсё неяк там нармалізуецца, яна не працуе. То бок першы для мяне паказчык таго, што сітуацыя змянілася, гэта тое, што Лукашенко не становіцца больш папулярным, у яго не хапае падтрымкі ягонай палітыцы нават сярод тых, хто быццам бы ягоны такі асноўны электарат. І яшчэ я б казала пра тое, што ўсё ж такі, ну, было б, пагадзіцеся, дзіўна чакаць, што людзі будуць выходзіць масава, не масава у сітуацыі, калі, ну, хутчэй за ўсё гэта прывядзе да арышту. То бок я, ну як вам сказаць, нават тут паглядзець і гістарычна, і паліталагічна, і палітычна, цяжка уявіць, як можна людзям, якія нават масава незадаволеныя сітуацыі, а мы кажам, што гэта ўсё роўна, ну, больш за палову незадаволеных у Беларусі сітуацыя і той улады, якая ёсць на сённяшні дзень, ну, як ім выйсці фізічна, я не ўяўляю. Там нейкія праявы салідарнасці, да, яны ёсць, нейкія там асобныя акцыі, вось якія там вы узгадвалі, якія мы там бачым там надпісы на сценах, да, мы там бачым штосьці яшчэ там такія вось рэчы, яны існуюць. І я б казала, што гэта вось метафора, якую там шмат прыводзілі пра там тарфянікі, да, якія гараць, мне падаецца, яна да гэтага часа слушная, і яна адпавядае таму, што тым настроем, які ёсць у грамадстве. Грамадства незадаволенае. Тут, канешне, вось было б вельмі добра гэта памацаць вось ужо так нармальна, сацыялагічна, каб там паглядзець, наколькі незадаволенае, на што гэта грамадства гатовае, каб сваю гэту незадаволенасць і дэманстраваць, і там змяняць уладу. Але вось глобальна
я б казала пра тое, што у нас няма, ведаеце, ад зваротнага, у нас няма аніякіх доказаў паказаць, што сітуацыя нармалізавалася, бо калі б сітуацыя нармалізавалася, столькі б гвалту, колькі зараз ужываецца, просто не было б патрэбна. То бок, калі была б нармальная сітуацыя, да, просто столькі гвалту не трэба было. І калі да гэтага часу патрабуецца гвалт, тады відавочна, што сітуацыя і настроі не змяніліся. З тым, што настроі не змяніліся, пагаджаюцца там шмат якія там і аналітыкі, нават якія бліжэйшыя да праўладных колаў, і нават калі мы ўжо паглядзім нават на самога Лукашэнку і на ягонае атачэнне, гэтыя гульні ўсе ў Канстытуцыю, гэта таксама, ну, з аднаго боку імітацыя палітычнага працэса, маю на увазе Канстытуцыю і рэферэндум, да, па змене Канстытуцыі. З іншага боку, гэта таксама, ну, такая нейкая спроба быццам бы весці дыялог з той часткай грамадства, да, якія хацелі пераменаў, да, як Лукашенко казаў вось не так даўно, то бок ён все роўна неяк адказвае на настроі людзей, якія ён нават сам, напэўна, разумее, што яны незадаволены. Вось, праз гэта я проста адказваючы на ваше пытанне, я б усё ж такі сказала, што адсутнасць відавочных масавых пратэстаў не сведчыць пра тое, што сітуацыя ў грамадстве ў краіне нармалізавалася і што спалі гэтыя пратэсныя настроі у такім шырокім сэнсе і незадаволенасць уладай. Валер, ну вот Тасяна ўжыла одну метафору, я прыгадваю іншую метафору, якую, дарэчы, ўжывалі адносна Украіны, адносна Расіі, пра ўлада як дождж. Ну вот ідзе дождж, мне не падабаецца дождж. Так я беру парасон, а не выходжу на вуліцу і не кажу «далоў дождж». В этом сенсе вот этот механизм, он часткова и до 9 жніўня мінулага году таксама тлумачыў падтрымку Лукашэнкі значнай часткай беларусаў. Ну, ладно, от Бога плетью обуху не перешибешь, такая реальность, так вот оно. Это не означает любовь до дождю, это означает просто, ну, такая з'ява, от нас ничего не залежит. Нам показали, вот в минулым году, что как бы, нас могут зрабіць такими, что от нас ничего не залежит. И дождь есть дождь. Дождь не обовязково любить. Вот на ваш погляд, не отбылося, вот зараз менавіта гэта. То есть не падтрымка Лукашэнкі выросла, а вот уявление того, что ну ничего вот з этой ситуации не зробіш. И вот я глядзеў апошнія дадзеныя, ну, они як апошнія, красавіцкія дадзеныя апытання Chatham House, и там, калі людей пытают, ну, а вот на ваш погляд, калі Лукашенко сыдзе? И там, ну, калі не большасць, то значная частка кажа, ну, и в 25-м, а может и пасля, там, и 35-м. То есть вот адчуванне того, что ему там застаўся год, такого нема. Ну, принамсі, у значной части. И не тому, что они любят его. Так наколькі эта метафора адекватна цяперашняй ситуации в Беларуси? Цяжкае пытанне разважаць на эту тему, не маючы дакладных сацыялагічных даследаванняў. Разумееце, вось выбух мінулага года, рэвалюцыйны выбух, пасіянарны выбух, это як бы пацверджанне таго, што любая рэвалюцыя гэта выбух калектыўнага несвядомага. Ні адна рэвалюцыя ніколі загадзя не прадказвалася, і для большасці экспертаў і палітыкаў выбух мінулага года стаў нечаканым. І для таго, каб адбыўся гэты выбух, патрэбна збег вельмі шмат розных абставінаў. Вось яны сышліся у мінулым годзе. Цяпер сітуацыя памянялася. Цяпер, і вот вы кажаце пра мабілізацыю, дэмабілізацыю. Я думаю, што вот сёння на парадку дня новы выбух пратэстаў проста не стаіць. Таму што тых абставінаў, якія былі мінулым годам, іх цяпер няма. Вось. І тут прычын шмат, пра гэта мы ўжо шмат гаварылі, і рэпрэсіі, і не можна доўга знаходзіцца ў стане эмацыянальнага напружання вялікай часткі грамадства, і некая практычная логіка павінна быць. Людзі выходзілі мінулым годам
бо разлічвалі на тое, што гэта паўплывае на нешта, што Лукашенко сыдзе, ці ён пройдзе на перамовы, ці будуць аб'яўлены новыя выбары, цяпер гэтыя надзеі зніклі. Вось, і таму сапраўды у пэўным сэнсе грамадства спрабуе адаптавацца. Тая частка грамадства, якая адчувае небяспеку, вылілася ў масавую палітычную эміграцыю з краіны. Вось, ну а астатняя частка спрабуе неяк адаптавацца, акапацца і проста выжыць у гэтых умовах. Вось, но сапраўды я не бачу тут, што ўлада атрымала рэальную легітымнасць. Яна вельмі сумнівная, і самі ўлады гэта адчуваюць. Нават па выступу Александра Лукашэнкі гэта адчуваецца, калі вось ён уручаў награды, прычым ананімна. Гэта вот вельмі дзіўна, безымянныя героі ў краіне, дзе, так сказать, пратэст задушаны. Гэта такая дзіўная сітуацыя. Вось, то бок улада адчувае, што ўсё вельмі хістка, што ўсё можа ўзарвацца. А вось наконт вы казалі, у чым як бы сэнс вось гэтых рухаў улады, то бок пэўнае праяўленне гнуткасці. Я думаю, тут разлік не столькі на ўнутраную аўдыторыю, колькі на вонкавую. Глядзіце, вось амерыканскі санкцыйны спіс, ён адкрыты, адчынены. Міністру фінансаў і дзяржсакратару США даручана, так сказаць, упісваць у гэты ліст розныя прадпрыемствы, розных алігархаў. І, ў прынцыпе, я думаю, што вось гэтыя чыноўнікі амерыканскія будуць таксама звяртаць на тую сітуацыю, якая ёсць у Беларусі. І таму, скажам, вот уключаць туды Беларусьбанк ці не ўключаць, гэта суб'ектыўнае рашэнне высокіх амерыканскіх чыноўнікаў. Ну, а беларускія дыпламаты будуць спрабаваць даводзіць, казаць, глядзіце, вось мы ўжо пачалі вызваляць, не цісніце на нас, потому что калі вы будете яшчэ больш ціснуць, то будзе ўсё наадварот. А так, калі ціск будзе не такі моцны, то мы паступова пачнем вызваляць і далей. Я думаю, што вот менавіта такая логіка у гэтым супярэчлівым руху беларускіх улад. Ясно, добра. Дзякуй вялікі Тацяна, дзякуй вялікі Валер, дзякуй вялікі Максім. А нашим гледачам я нагадаю, што за тым, як далей будуць разгортвацца падзеі, яны могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў тэлеграме Свабода.